На Белсаце кароткае выданне навінаў. З вами Юлія Лабанова. Вітаем. Мігранты штурмавалі польскую мяжу, але следчы камітэт Беларусі распачаў крымінальную справу супраць польскіх сілавікоў, якія адбілі атаку мігрантаў пры дапамозе вадамётаў. Беларускія следчыя назвалі дзеянні палякаў злачынствам супраць бяспекі чалавецтва. Ноч пасля штурму польскага памежнага пункту Кузніца частка мігрантаў правяла ў транспартна-лагістычным цэнтры на беларускай мяжы. Мигранты, наверное, не хотят уходить с повестки мировых СМИ, и у них свои резоны, и я думаю, они рассуждают так, чтобы о нас не забыли, мы должны давать новые поводы. Беларускія ўлады забяспечылі па 1000 мігрантаў матрацамі, коўдрамі і ежай. Яшчэ каля 1000 мігрантаў начавалі ў стыхійным лагеры ў лесе, але раніцай беларускія ўлады павезлі некаторых з іх у невядомым кірунку. Колькасць спробаў нелегальна перайсці беларуска-польскую мяжу павольна змяншаецца. Учора іх было толькі 160. Паводле польскіх памежнікаў, уначы мігранты зноўку кідаліся камянямі, спрабавалі перарэзаць агароджу, а беларускія вайскоўцы сляпілі палякаў лазарам. Спыненне міграцыйнага крызісу ўзамен на прызнанне легітымнасці і зняцце санкцыяў. Матыў Лукашэнкі, што вынікаў з размовы з Ангелаю Меркель, агучыла міністарка замежных справаў Эстоніі. Ева Марыя Ліміс распавяла пра нядаўнюю тэлефонную размову паміж Ангелай Меркель і Лукашэнкам. Ён хоча, каб санкцыі спынілі, каб яго прызналі кіраўніком дзяржавы, каб ён мог працягваць. На наш погляд, важна, каб еўрапейскі звяз заставаўся адзіным і аказваў свой уплыў на Беларусь праз дзеянні. Міністарка зазначыла, што трэба ўводзіць новыя санкцыі як мага раней. Еўразвез адказаў на патрабаванне Лукашэнкі, высунутае падчас размовы з Меркель. Паводле еўрапейскіх палітыкаў, Лукашэнка не мае легітымнасці, а санкцыі будуць адмененыя, калі знікнуць прычыны іх увядзення. Ён можа быць прызнаны прэзідэнтам толькі ў выпадку, калі будзе абраны на свабодных і сумленных выбарах пад міжнародным назіраннем і ў выніку рашэння большасці беларускага народу. Цяпер гэтага не адбываецца. Скасаванне санкцыяў магчымае, калі знікнуць прычыны, на падставе якіх мы іх увялі. Гэта значыць, як толькі спыняцца рэпрэсіі супраць беларускага насельніцтва. У гомельскім СІЗА аднавілі суд над Сергеем Ціханаўскім, Ігорам Лосікам, Міколам Статкевічам, Уладзімірам Цыгановічам, Дмітрыем Паповым і Артёмам Сакавым. Падрабязнасці хады працэсу невядомыя, паседжанні праходзяць у закрытым рэжыме. Мікола Статкевіч у лісце да жонкі напісаў: «Ты не мусіш мець ніякіх ілюзіяў наконт гэтага правасуддзя. Нашая адказнасць за лёс краіны вымагае гэтага, бо іншыя варыянты прывядуць да ўжо вядомага кола падзеяў, да абрыдлай рэал-палітык. Толькі хто ж тут застанецца жыць, пакуль тое кола замкнецца? Значыць, трэба прыняць і вытрымаць, мая родная». Разгляд справы палізняволеных пачаўся 24 чэрвеня. Усім фігурантам пагражае ад 12 да 15 гадоў пазбаўлення волі. Не стала аўтара і вядоўца культавай праграмы «Ведзьмо не ведзьмо» Сергея Філімонава. Ён пайшоў з жыцця ад каронавіруса. Яму было 62 гады. Сергей Філімонаў – піянер у справе відэаглядаў і кінакрытыкі. Выданне «Ведзьмо не ведзьмо» выйшла ў эфір беларускага тэлебачання амаль 30 гадоў таму, у восень 1992-го. Аўтар на беларускай мове распавядаў пра навінкі кінематографу, шоу-бізнесу і музыкі. Праз 20 гадоў праграма стала выходзіць на нашым тэлеканале «Белсат». Філімонаў скептычна ставіўся да вакцынацыі, нашэння масак і пандэміі каронавіруса агулам. Зноў не працую. У Белэнерга паведамілі пра чарговае адключэнне першага энергаблоку беларускай атамнай электрастанцыі. Праводзіцца дыягностыка і аналіз працы тэхналагічных сістэмаў. Аўтаматычнае адключэнне адбылося сёння раніцаю. Гэта не першае пазапланавае адключэнне БелАЭС, уведзенае ў эксплуатацыю год таму. Першы энергаблок не працаваў з 12 ліпеня па 4 кастрычніка. Таксама праз тое, што спрацавала аўтаматычная абарона генератару. Ці застануцца беларусы босамі? Кампаніі Nike, Ламода, Спортмастер і Дзецкі мір даслалі ў Міністэрства падаткаў і збораў ліст пра прыпыненне завозу абутку праз праблемы з маркаваннем, якую ўвялі ў Беларусі з 1 лістапада. Завоз абутку ў Беларусь вядзецца праз Расею, таму вытворцам даводзіцца набываць маркавальныя коды двойчы. Кампаніі скардзяцца на праблемы з унесеннем у беларускую сістэму інфармацыі з кодамі расейскага ўзору, што раней былі нанесеныя на абутак у краіне-суседцы. Згодна з афіцыйнымі дадзенымі, амаль траціна экспарту расейскага абутку ў 2020 годзе прыпадала на нашу краіну. На гэтым пакуль усё. Меншым праз гадзіну кароткі агляд падзеяў замежжа. Да сустрэчы.